Увага, дзеці! У раёне стартавала спецыяльнае комплекснае мерапрыемства. Галоўная мэта – папярэдзіць выпадкі дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму. 8 раніцы да пачатку заняткаў яшчэ 30 хвілін. Але да школы паступова спяшаюцца вучні, некаторых з іх падвозяць бацькі. Менавіта яны, вадзіцелі і юныя пасажыры становяцца аб'ектам увагі супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі. Нагода простая. З 25 мая ў раёне стартавала спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дети». В целях профилактики детского дорожно-транспортного происшествия в обязательном порядке водителям на механическом транспортном средстве необходимо включить ближний свет фар. За невыполнение данного требования правил дорожного движения предусмотрена административная ответственность в виде предупреждения и наложения штрафа до 3 базовых величин. У дзень старту комплекснага мерапрыемства акцыя мела прафілактычны характар. Няўважлівых вадзіцелю на гэты раз не штрафавалі. Аднак пасля прафілактычных мерапрыемстваў пачнуцца спецыяльныя рэйды. А таму будьце уважлівы і не забывайце уключаць на сваім транспарце блізкае святло фар. Ад гэтага залежыць не толькі захаванасць вашага кашалька, але і, магчыма, жыццё дзіцяці. Аднак не заўсёды ў дарожна-транспартным здарэнні вінаваты вадзіцелі. Часам несчастныя выпадкі адбываюцца таму, што дзеці не ведаюць правілы дорожнага руху. Для того, чтобы обезопасить себя и детей, родителям необходимо строго указывать на соблюдение правил дорожного движения детям, показывать реальную дорожную обстановку. Детям необходимо изучать дорожные знаки, дорожную разметку, инфраструктуру так называемую дорожную, то есть тротуары, где необходимо двигаться. Таксама у рамках комплекснага мерапрыемства прайшла акцыя «Бяспечныя канікулы». Супрацоўнік Дзяржаўтаінспекцыі не толькі распавёў першакласнікам пра правілы бяспекі на вуліцы і дома, але і правёў віктарыну на замацаванне ведаў. Ні адно з пытанняў не выклікала ў навучэнцаў цяжкасцяў, а таму кожнаму з іх быў уручаны невялікі, але важны падарунак. Что такое фликер? Фликер – это ленточка, которая ночью, когда в темные сутки, вас освещает, чтобы вас не сбила машина. Как нужно переходить дорогу? Надо найти зебру, либо светофор. Когда есть светофор, надо переходить дорогу только на зеленый свет, а не на красный или желтый. Комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці» працягнецца да 5 чэрвеня. У гэты час супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі правядуць рэйдавыя мерапрыемствы паблізу устаноў адукацыі, прафілактычныя гутаркі ў працоўных калектывах. А 28 мая пройдзе адзіны дзень бяспекі дарожнага руху пад дэвізам «Захаваем нашу будучыню».